молитву вашу. Дякую, что вы сегодня собрались на литургию. Покольки сегодня память святых новомучеников земли белорусской, то все ж таки мы решили послужить по белорусскую службу, потому что мы повинны все ж таки той дар, який нам дал Бог, дар любви до своей земли, дар любви до своего народу, до своей мовы. Мы, конечно, повинны этот дар примножать, повеличивать, и мы можем не выкористовывать на этот дар мовы, да, скажем, у штодзённому житті з розных причын. Але той народ, які перестає поважать гэты дар, ён перестае быць народом. Вось я хочу еще раз напомнить приклад израильского народу, які пасля того, як римские улады знішчылі Иерусалим у другім стагоддзі нашей эры, израильский народ рассеялся по всей земле. Але дзе б яны не жылі, яны зналі, што гэтая зямля паміж Егіптам і іншымі краінамі, якія былі там на ўсход, гэта іхняя зямля. Гэта тое, што іх яднала разам, дзе б яны не жылі, а былі яны па ўсім свеце. Яны маглі размаўляць на розных мовах. Мы знаем, напрыклад, што ў Еўропе ізраільцяне, юдэі размаўлялі або на мясцовых мовах, або выкарыстоўвалі так званы ідыш. Але ўсё роўна яны зналі, што той дар мовы яўрэйскай, які запісаны ў іхніх кнігах, законы Маісея, прароках і псалмах, гэты дар яны праносілі і захоўвалі. І в 1947 годзе, калі дзяржава Ізраіль зноў аднавілася з нуля, з нічаго, з небыцця, гэты людзі, таму што яны паважалі сябе, яны аднавілі, можна сказаць, з небыцця сваю мову. Таму мы сёння вырашылі паслужыць, таму што зноў-такі гэта сапраўды рашэнне кожнага чалавеку, на якой мове размаўляць, дзе і калі, як карыстацца, якімі мовамі. Але унутраная павага да гэтага дару азначае проста павагу да сябе. Калі ты хочаш быць кімсьці, быць я, то ты павінен памятаць тыя дары, якія табе даў Бог і твой народ, да якога ты належыш. Вось навамучанікі зямлі беларускай гэта таксама дар Божы, хаця гэта можа гучаць крыху дзіўна, таму што гэтыя людзі прайшлі праз выпрабаванні, праз кроў, праз смерць. І я не думаю, што гэтыя людзі ад нараджэння чакалі, каб не памерці такой мученіцкай смерцю, правда? Наўрад ці яны так думалі. Але так склаліся абставіны, што гэтыя людзі захавалі Слова Божие у сваім сэрцы. І яны яго не проста захавалі, яны яго ў самы цяжкі, скрутны час, яны яго прымножылі. Гэтае зерне, вось як мы сёння чыталі ў Евангеліі, да, яно прарасло кроз усё. Яно не згубілася у сарняках, якія раслі навокал. Яно не упала на камень, на скалу, як літаральна ў тэксце мы чытаем грэцкі. Яно упала на тую добрую глебу. Глеба была добрая іхняга сэрца, але ўмовы, у якіх яны існавалі кліматычныя, былі проста жахлівыя. Гэта ўмовы, у якіх десяткі, сотні, тысячу людзей штодня вымушаны былі ісці на смерць. Гэта ўмовы, дзе за тое, што ты застаешся святаром, а большая частка навамучанікаў зямлі беларускай гэта менавіта святары і епіскапы, тебе могли не просто выкликать на допрос, а отправить в ссылку, и там ты обовязково помер бы. В этих умовах, где быть христианином означало померти, где все навокал несприяльное было, гэта зерне прорастае, оно дае плод. И мы бачим, что, можно сказать, у гэтым
паўночным полюсе, дзе холад, мароз і выжыць немагчыма, гэтыя людзі ў сваім сэрцы вырошчваюць з гэтага семені Слова Божае цудоўныя плады. І гэтымі пладамі мы дагэтуль карыстаемся. Бо хто ведае, каб не гэтая кроў мучанікаў, што б было зараз з нашай зямлёй, з нашай верай, ці што б данеслася да нашых часоў. Гэтыя людзі сапраўды, як вось яшчэ ў старажытнасці казалі раннія хрысціяне, што кроў мучанікаў – гэта такі каштоўны дар, на якім стаіць царква. І не дай Бог, каб, канешне, зноў паўтарыліся тыя часы, калі ад нас будуць патрабаваць выбару паміж жыццём і смерцю, паміж верай і смерцю, паміж вернасцю Хрысту і смерцю. Не дай Бог, каб гэта паўтарылася. І трэба дзякаваць гэтым людзям, якіх мы называем новамучанікі. Бо дзякуючы ім мы сёння тут стаім. І шкада, што мы, на жаль, чамусьці так рэдка пра іх гаворым, так рэдка пра іх успамінаем. Я не думаю, што гэта моя таксама такая правіна фактычна, што я таксама мала ведаю пра новамучанікаў. Скажыце, каго мы з новамучанікаў успомнім беларускіх? Хоць адно імя. Я вчера читала Николай Витебский. Але ж яна не новамучаніца, насветніца Беларусі. Да? Гэта нашая маці, як мы її називаємо. Але з новамучанікаў, людзей, якія загінулі ў 20-е, 30-е, 40-е гады. Николай Витебский. Да, вось нехта цудоўна, бачыце, які у нас і хоры. Давайте мы вось нават, я думаю, што гэта варта памятаць іхнія імёны. Я зачитаю іхнія імёны, тому што гэта вось тыя людзі, дзякуючы якім мы тут сёння. Мученік Павлін, архіепіскап Магілёўскі. Мученік Ян, помер, архіепіскап Рызькі. Мученік Мітрафан, архіепіскап Астраханскі. Мученік Ясаф, епіскап Магілёўскі. Мученик Ян, епископ Рыльский, мученик Йона, епископ Вельский, преподобный мученик Серафим, архимандрит Жировицкий, мученик Владимир Хираско, пресвитер Минской епархии, мученик Василий Измайлов, пресвитер Минской епархии, мученик Петр Бурдинский, пресвитер Минской епархии, мученик Валерьян Новицкий, пресвитер Минской епархии, мученик Владимир Хрещанович, пресвитер Минской епархии, мученик Ян Вечорка, пресвитер Минской епархии, мученик Сергей Родаковский, пресвитер Минской епархии, мученик Владимир Талюш, пресвитер Минской епархии, мученик Михаил Новицкий, пресвитер Минской епархии, мученик Порфирий, Михаил Плешевский, Дмитрий Пауский, Ян Воронец, Леонид Бирукович, Александр Шалай, Николай Мацкевич, Ян Панкратович, Владимир Зубкович, Дмитрий Плешевский, Владимир Пастернацкий, Матфей Крыцук. Это все пресвитеры Минской епархии. Мученики Николай Васюкович, диакон Минской епархии. Мученик Николай Колович, Владимир Яленевский, Константин пресвитер Шарковшинский, Алексей пресвитер Лельчевский, Киприян пресвитер Ятранский, Ярослав пресвитер Гродненский, Александр Саульский пресвитер Новогрудский, Афанасий Кислов, Иосиф Щенснович, мученик Анатолий Бацвинников, преподобный мученик Галактион Урбанович, мученик Дмитрий Оласенков. Это все святары, дьяконы разных епархий белорусских земель. Вось глядите, колькі імёнаў, вось, бачыце, 2,5 старонкі, мы, на жаль, ведаем одно, два, добра, што 3 імя. А гэтыя людзі, дзякуючы Паўтаруся, якім мы сёння стаім тут. Таму трэба, канешне, вывучаць іхняе жыццё. Трэба разумець, што гэтыя людзі былі, магчыма, суседзямі вашых бацькоў, вашых дзядуль і бабуль вашых. Магчыма, яны жылі побач з вамі. Гэта людзі, якія не пабаяліся сказаць, што я Христоў. Не пабаяліся сказаць, што тое, што вы робіце, гэта неправільна. І да канца пайшлі за Христом.
чому так важна пам'ятати їх пам'ять? Тому що знову і знову ми чуємо такі розмови, від яких у гэтых би людей успилав гнів. Розмови про те, що а може все не було так кепска, а тоді була колбаса по 2,20, і таке морозиво смачне, і молоко танне, і у Крим ми всі їздили, і мало платили за комуналку, і Сталін не такий уже кепський був. І війну, дякуючи, ми тільки Сталіну виграли. І Совєтський Союз – це наша родима, за якою ми життя віддадим, і нікому не дамо її порочити. Забываючи, что гэты 40, 50 и 600 тысяч інших людей померли тільки тому, що прийшли большевики, які створили Совєтський Союз, і забивали, і так без конца забивали навіть у 60-ті, 70-ті, 80-ті годи. І як страшно чути слово від християнів, які тут стоять на службах, співають часом. Бо я шмат таких, на жаль, зустрічаю наших братів і сестр, а за межами храму вони починають казати, як було чудовно. Це як ті єгиптяни, які вийшли з Єгипту і сидять і кажуть, як добре було у Єгипті, колбаса була по 2,20, хліб по 50 копійок. І фараон не такий уже кепський був. Ну подумаєш, загинули 100, 200, 300 євреїв. Ну, подумаешь, 10 тысяч. А что? И пирамиды, поглядите, які мы узвели. Это ж фараонские пирамиды, это мы для их узводили. Давайте вернемся в Египет, давайте туди пойдем. Там так пригожа, там так тепло. Что гэтага Моисея слухать? Нонсенс, конечно. Але то саме, на жаль, чомусь відбувається зараз. І ми боїмося свідчити про неправду, ми боїмося свідчити про то, що людей забивали. Мы боимся и ходим, святкуем разные стагоддзі в ЛКСМ и разных інших безбожных организаций. И коли мы не будем памятать про гэтых людей, коли мы не будем вывучать, коли мы не будем своим детям про их рассказывать, то у что ператвориться наша країна знову? Чим яна стане? І що скажуть ті люди, імена яких зараз зачитав, коли ми зустрінемося з ними, ікони яких ось висять у нас зараз, мені здається, тут є.